Барусі вылішыліся і выпісаны 12 1833 пацыента з раней пацверджаным, ды да як на замка від-19. Такі аператыўна дадзенае па стане на 22 мая размяшае тэлеграм-канал міністэрства ахова здароўя. За увесь перыяд распаўсюджвання інфекцыі ў Беларусі памерла 190 пацыентаў шэргам хранічных захворванняў з выяўленай каронавіруснай інфекцыі. У цэлым па краіне зарэгістравана 34303 чалавека з COID-19. УсягоРспубліцыі праведзена больш, чым 419 тысяч тэстаў на каронавірус.